Привет, я будаўнічы блогер Павел Береснев, і вы глядзіце хату з краю. Калі вы даўно падпісаны на наш канал, то памятаеце, што яшчэ год таму мы вырашылі зрабіць вялікае пашырэнне, прыбудаваць да сваёй хаты яшчэ 76 квадратаў. Але ў 2020 годзе настрой на будаўніцтва нешта быў не вельмі, а потым яшчэ цэны на будаўнічыя матэрыялы выраслі так, што ўжо лягчэй зямлянку выкапаць, чым нешта дабудаваць. Але яшчэ ў мінулым сезоне мы паспелі зрабіць вось такі падмурак з бетонных паляў. І пра яго я вам сёння і раскажу. А там, дасць Бог, у наступным сезоне мы пачнем і будаўніцтва самой хаты. Спачатку мы прыгналі грэйдер і ўсю гэтую пляцоўку збольшага параўнялі. А потым я ўжо хадзіў і размячаў, куды якія палі трэба ставіць. У асноўным палі стаяць пад сценамі, пад знешнімі і пад унутранымі. Але я глядзеў так, каб паміж палямі была невялікая адлегласць, не перавышала 2,5 метры. Потым я паехаў закупацца матэрыяламі. У будаўнічай краме я купіў рубероид, цэмент, звычайны скотч, арматуру, шпількі з разьбой, а таксама дрот. Гравій у мяне яшчэ быў, ён застаўся з будаўніцтва паркоўкі, а яшчэ я дадаткова заказаў цэлую машыну сумесі С12. Гэта 40% гравія і 60% пяска. Потым я паехаў у пракат і ўзяў там мотабур. І на ўсю даўжыню шнека, які там быў, мы прабурылі разам з сябрам дзіркі ў зямле. За адзін раз гэта зрабіць не атрымалася, таму што праца вельмі цяжкая, але за 2 дні мы справіліся. Далей я ўзяў рубероид і з яго сабраў каркасы для свай. Уверсе і ўнізе я мацаваў провалакай, а пасярэдзіне ўсё заматаў скотчам. А з арматуры я сабраў шкілеты, якія трэба ўставіць у сярэдзіну палі. Колькі трэба арматуры ўстаўляць, я так і не нагугліў, але скруціў 4. Я думаю, што гэтага будзе дастаткова. Пакуль я вязаў шкілеты з арматуры, я навучыўся карыстацца спецыяльным кручком. Ён вяжа дрот і вельмі паскарае працу. На першы погляд здаецца, што з арматуры навязаць такіх шкілетаў гэта вельмі проста. Але аказалася, што на мае ўсе палі эти шкілеты я вязаў, можа, які тыдзень. Дарэчы, на шкілетах з арматуры я зрабіў спецыяльныя вушкі з дрота, для таго, каб гэтыя шкілеты ўнутры рубероіда стаялі роўна, а не хіліліся да якога-небудзь аднаго бока. Дно дзірак я праліў вадой і трошкі патрамбаваў зробленай самаручна калатушкай. Потым туды уставіў рубероид, а ўнутр каркасы з арматуры. З дапамогай лазернага ўзроўня на рубероідзе я пазначыў рысачкі, да якіх трэба заліваць бетон, і адпаведным чынам падрэзаў таксама шкілеты з арматуры, каб яны з бетона не вытыркаліся. Потым прыйшоў час усё гэта заліваць бетонам. Я імкнуўся зрабіць нешта падобнае на М300. Для гэтага я сыпаў 2 вядры сумесі і 1 гравія. Таксама яшчэ ў бетон я дадаваў мікрафібру, каб ён быў трошкі мацнейшы, і даліваў пластыфікатара, каб не занадта разбаўляць вадой. Браць вібратарамбавальнік для бетону я паляніўся, а таму ўзяў вялікую арматурыну і ёй тыцкаў у палю, для таго, каб лішняе паветра выйшла з маёй сумесі. А ўверх палі я ўстаўляў вось такую шпільку з разьбой, для таго, каб да яе ўжо можна было мацаваць драўляную абвязку. Ніз гэтай шпількі ён загнуты, для таго, каб яе было не так проста выцягнуць з бетону. І ўсё, палі гатовыя. Засталося толькі да іх прывязаць абвязку з дрэва і пачаць збіраць каркасныя сцены. За час, пакуль гэтыя палі стаяць, у мяне з'явілася адна добрая ідэя.
А што калі вось толькі на гэтым месцы, дзе ў нас будзе санвузел, наверх на палі заліць бетонную пліту, для таго, каб пральная машына стаяла ўжо добра, не вібрыравала і хату не разгойдвала. Як вам падаецца, вытрымаюць гэта палі ці не? Напішыце пра гэта ў каментарах, а таксама падпішыцеся на канал, каб не прапусціць, калі я пачну будаўніцтва хаты. Да пабачэння!